Прывітанне, сябры, гэта рубрыка «Беларуская мова». І сёння размова пойдзе пра словы, якімі абазначаюць з'явы прыроды. А паколькі на двары месяц люты, то пачнем з адпаведнага надвор'ю слова. Завіруха, завея, а можа быць кудаса. Глядзіце і слухайце. Слова «кудаса» не мае шырокі распаўсюд, але ў некаторых раёнах ужываецца вельмі актыўна. Даследчыкі мяркуюць, што гэтае слово беларускай мовы трапіла з літоўскай мовы. Але вельмі цікава, што яны семантычна дастаткова розныя, паколькі слова, прыкладам, «кудас» у літоўскай мове абазначае слабы. А ў нас, як я ўжо сказала, гэта мяцеліца, завіруха, завея. Значыць, пра слабы там гаворкі няма. Па шчырасці, надакучыла мне ўжо зіма. Станюся апранаць па 3 швэдары. Такой сцюдзёнай парой хочацца лета, сапраўднага, каб і дождж быў у радасць. А пасля дажджу ў небе можна назіраць вясёлку. Слова ўтварылася ад праславянскага «весел», што абазначае пышны, рознакаляровы, які радуе. І цікава, што так называюць не толькі гэты расфарбаваны каромысел. Вось прыкладам ёсць слова «вясёлка», якое абазначае вясенні грыб смаржок. Напэўна, таксама можа быць звязана і з цікавай вельмі формай незвычайнай, але таксама можа быць звязана і са словам «вясна», паколькі гэтыя грыбы першыя з'яўляюцца ўвесну. Акрамя таго, «вясёлка», як зафіксаваў слоўнік Насовіча, гэта магла быць і вясёлая жанчына. Таксама. Рызыкну сказаць, што слова «вяселле» мае тыя ж карані. Ёсць у мяне такая асабістая гіпотэза. Калі я быў малы, мяне цікавіла пытанне, чаму ўзімку не бывае навальніц. А яшчэ ў дзяцінстве мне хацелася даведацца, як людзі паспяваюць зрабіць фотаздымак маланкі. Слова «маланка» – сінонім бліскавіцы, мае праславянскія карані. Лексема «маланка» мае выразны міфалагічны характар. Мы можам згадаць беларускія казкі, дзе маладня – гэта імя царыцы Маланкі. І гэтым самым беларускія вераванні ўзыходзяць да індаеўрапейскіх альбо давідыйскіх вераванняў, дзе маланка – гэта ёсць зброя перуна. Рады быў сёння сустрэцца з вамі і падзяліцца цікавай інфармацыяй. Пішыце пра паходжанне і ўжыванне якіх слоў вам хацелася б даведацца болей. Да сустрэчы!